Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш сённяшні эфірны дзень з варшаўскай студыі. Працягваецца мігранцкі крызіс на мяжы Беларусі і Польшчы, Беларусі і Літвы. Ну і ўсю і працягваецца бульбасрач у сацыяльных сетках з гэтай нагоды. Бульбасрач, які ізноўку ў чарговы раз падзяліў беларусаў. Усю гэтую сітуацыю мы сёння і абмяркуем з маім госцем. У нас у студыі заснавальнік і кіраўнік BuyHelp Алексей Лявончык. Добрый день, Алексей. Добрый день. Алексей, калі вось все ж таки найперш звяртацца да гэтай тэмы бульбасрача чарговага, вярнуліся мы ізноў, на жаль, такі да вось гэтага ось такога абмеркавання усяго, што адбываецца ў краіне ў сацыяльных сетках, то такая галоўная прэтэнзія, якую я чуў: вот, а што вы маеце супраць вось гэтых мігрантаў, што яны такім чынам спрабуюць патрапіць у Еўрасаюз? А беларусы, паглядзіце, вон уцякалі ад пераследу, таксама праз лясы, праз балоты, у абыход пунктаў кантрольна-прапускных пёрліся і ва ўкраіну, і ў тую самую Польшу. Дык што, вот ім-то можна, а гэтым вот нельга. Так што не так? Вот у чым розніца, ці ўсё ж таки няма розніцы ў гэтых сітуацыях? Я б сказал, что розніца ёсць. Ну, па-першае, я адразу скажу, что я лічу, что право чалавека хавацца, уцякаць ад нялюдскага стаўлення ад вайны, оно абсолютно натуральнае, оно пацверджана шматлікімі дзяржавамі, якія падпісалі ўсялякія розныя канвенцыі. Але той поток міграцыі, які мы назіраем з усходняга берагу, усходняй мяжы Польшчы, ён не натуральны. Натуральны гэта, калі б, умоўна кажучы, вось натуральны поток гэта калі беларусы бягуць у Польшчу. Натуральны поток гэта калі афганцы бягуць у Іран ці ў Пакістан, бо гэта суседнія краіны. Яны уцякаюць туды, дзе бліжэй, дзе натуральны поток масава, калі тыя самыя афганцы, напрыклад, беглі там у Іран, потым траплялі ў Турцыю, іранцы беглі ў Турцыю. Ну, то гэта натуральна. То бок нават калі браць 15-й год, в 15 годзе гэтыя людзі не прыляцелі ў Беларусь, каб там трапіць у Еўрасоюз, ці не прылецелі, не ведаю, у Туніс, каб трапіць. Яны прадзіраліся праз увесь афрыканскі кантынент, уцякаючы з Ліберыі і гэтак далей. Гэта, в прынцыпе, быў натуральны поток. Тое, што гэты поток не быў створаны нейкім канкрэтным, не ведаю, там лівійскімі ўладамі ці мараканскімі ўладамі, якія хацелі націснуць моцна на італьянскія ўлады, там, умоўна кажучы. Гэта быў поток, выкліканы рэвалюцыяй. Ніякая дзяржава, якая мяжуе з Еўрапейскім Саюзам на поўдні, ніякая дзяржава гэтаму потоку не спрыяла сістэмна, я маю на ўвазе інстытуцыйна. Зараз мы маем справу з ненатуральным потоком. Мы маем справу канкрэтна з дзяржавай, якая інстытуцыйна заклікае мігрантаў, людзей, якія хочуць трапіць у краіны пошуках лепшага жыцця, прыляцець у Беларусь за грошы, немалыя грошы, то бок яна на гэтым зарабляе. І потым дзяржаўныя інстытуты гэтай дзяржавы, то бок КГБ, ну не ведаю наколькі КГБ, але памежнікі, АСАМ, спецыяльнае падраздзяленне памежнай службы, яны спрыяюць таму, каб гэтыя мігранты маглі перайсці мяжу. То бок яны кажуць ім, што апрануць, як апрануцца, што купіць, прывозяць іх на мяжу, паказваюць, дзе перайсці, а потым не даюць трапіць назад. То бок мы маем справу з інстытуцыянальнай, у прынцыпе, згенераваным потокам міграцыі, якая без Лукашенка б не адбылося. То бок гэта для мяне з'яўляецца, ну, я разумею, што гэтыя людзі могуць шукаць лепшага жыцця, і частка з іх сапраўды шукае лепшага жыцця. Я жыву ў тым рэгіёне і ведаю, што стандарты не палепшыліся. Моцна, так сказаць, да? Але, напрыклад, казаць, што іракскі Курдыстан, напрыклад, зараз з'яўляецца настолькі небяспечнай краінай, ну, я бы не казаў. Гэта і да вайны, да ІГІЛа была досыць бяспечная тэрыторыя. Это Ірак федэральная краіна, а курды, па сутнасці, ў гэтай некіраванай федэральнай краіны зрабілі сабе дзяржаву ўнутры дзяржавы, так? Яны адкрыліся раней да свету, у 2007 годзе скасавалі па ўсім візы, хаця Ірак патрабаваў візу літаральна ад усіх грамадзян. Курды сказалі, да нас можете прылятаць. У іх уся нафта, у іх самакіраванне, у іх абіральны парламент. Там з гледзяшча тэрарызма там значна было бяспечней да ІГІЛа, чым у тым самым Багдадзе. Зараз сітуацыя прыкладна такая самая, з папраўкай на тое, што там быў вайнушка з ІГІЛам на 4-5 гадоў, так? Але галоўнае, што гэта хваля, яна згенераваная і падтрымліваецца інстытуцыйна беларускім рэжымам, да? Беларусы ж бягуць ад гэтага рэжыма, ніхто не піхае іх да мяжы ніякія войскі, апроч жадання ўратавацца ад, уласна кажучы, гэтых войскаў. Уласна кажучы, там
катоўнага апарату, так, то бок гэта натуральны працэс. Беларусы не ляцяць у, ну, я не ведаю, у Гватэмалу, каб прайсці ўсю дарогу да ЗША, да? Беларусы едуць у суседнія дзяржавы, каб схавацца адтуль. Беларусы едуць у Грузію, таму што гэта адна з нешматлікіх дзяржаваў, куды захаваліся простыя рэйсы, таму як бы гэта таксама натуральны кірунак. Грузінскія ўлады не запрашаюць іх і не кажуць: прыязджайце, мы тут вас падпхнем на мяжу з Іранам, будзем, бо у нас Іран там з Турцыяй, таму што Турцыя нас дастала, да? Вот мы будзем вас піхаць у Турэчну. Не, няма ніякае спрыяння беларускай міграцыі з боку іншых дзяржаў, ну, апроч натуральнага, там, візавай падтрымкі і гэтак далей, з боку Польшчы, Літвы, таму што яны прайшлі праз гэта ўсё, яны разумеюць, што такое, як бы, жыць у таталітарным краіне і што такое уцякаць, да? Але гэта не беларусы не інструменталізаваныя ў гэтым сэнсе, а іракцы і курцы, ну, і інструменталізаваны. І гэта не натуральны поток міграцыі. Я бачыў твой допіс у Фейсбуку, дзе ты, ну, как бы, прапісаў тыя шляхі, якімі б варта было дзейнічаць гэтым уцекачам. Вот ўсё ж такі, ці сапраўды ў іх быў выбар і як ім варта было б лепей дзейнічаць? Да, мы ўжо чулі гэтыя заклікі, што ну ладно, прыляцелі вы ў Беларусь, ну калі ласка, вось ёсць польскае консульства у Мінску, ёсць літоўскае, звяртайцеся туды і далей афіцыйна. Але ўсё ж такі, якія ў цябе да прэтэнзій да абраных метадаў і шляху траплення? Моя асноўная прэтэнзія у мяне дзве асноўныя прэтэнзіі. Першая прэтэнзія, што гэтыя людзі дазваляюць сабе інструменталізоўваць нялюдскаму абсалютна рэжыму ў Менску. То бок яны плоцяць гэтаму рэжыму ў Менску нехілыя грошы, і гэта не $300 на рэйс на самалёт, таму што вось гэты пакет трапіць да польскай мяжы, ён каштуе досыць шмат. Ну і мы цудоўна ведаем, што такое беларускі рэжым. Ён заробіць на ўсім чым заўгодна абсалютна. Ён будзе прадаваць туры на польскую мяжу і казаць, што гэта ваш білет да Берліна за 10 000, я гэта вельмі лёгка паверу. Да? Людзі, калі яны адчаяліся, то яны заплацяць і не такія грошы. Гэта першае. То бок яны Слухай, ну ты кажаш зараз, яны такім чынам падтрымліваюць рэжым, ну не разбіраюць цэны, не ведаюць яны, можа, увогуле, што ў нас адбываецца. Але хорошо, яны не ведаюць, але гэта не азначае, што яны не мусяць нейкім чынам даведацца. Ну то бок вы ведаеце, што вось тут Польшча, далей Нямеччына, ну значыцца вы ведаеце, як выглядае геаграфія гэтай часткі Еўропы. Ну так паглядзіце, што такое Беларусь. Я разумею, што вам пофіг. Ну, па вялікім рахунку, калі я жыў у тым рэгіёне, большасці замежнікаў таксама было пофіг, да? Ну, але мы разбіраліся, я не ведаю ні аднаго замежніка з захаду, хто жыў бы там у Індыі, напрыклад, ці ў Пакістане, хто не разбіраўся б у хаця б трошачкі ў спецыфіцы мясцовай палітыкі і чым адрозніваецца федэральная ўлада Пакістана ад улады паўночных тэрыторый. Тады быў такі штат, зараз яго ўжо няма ў Пакістане. Ну так разбярыцеся. І ўвогуле, то бок чаму мы павінны рабіць зніжку гэтым людзям, што яны не ведаюць, што гэта такое, яны просто бяруць да лепшага жыцця, пры гэтым яны фундуюць гэты рэжым. Прычым ты бачыў мой допіс у Фейсбуку, да? Я не лічу, што гэта тое самае, што робіць BuyHelp, таму што ім ніхто не выкручваў рукі купіць гэты тур. А атрымальнікам штрафаў рукі выкручваюць у нас. І мы плацілі гэтыя штрафы роўна таму, каб людзей не пазбавілі апошняга. Гэтыя людзі плоцяць беларускаму рэжыму з задавальненнем, таму што ён прапануе ім нібыта нейкі сервіс. Ён, конечно, не кажа, што яны сядуць там у балоце, у лужыне пры -2 на мяжы і будуць там сядзець, і ні палякі не пусцяць наперад, ні беларусы не пусцяць назад, так? Я разумею, што яны не абавязаныя, але ну усе мы дарослыя людзі, як бы я б не спісваў, не казаў, што яны там усе неадукаваныя. Не, это не сітуацыя Ірландыі 1860 года, дзе там 70% насельніцтва не магло пайсці ў школу, да? Гэта яны ўмеюць чытаць, яны ведаюць, што такое мапы. Ну так educate yourself, як кажуць ангельцы. Ну, калі вы не можаце, то як гэта моя праблема, да? Вось гэта першы мой закід. Другі мой закід гэта тое, што да, я разумею, што гэта 10 000 можна патраціць, ну 5 000 можна патраціць было на нешта лепшае. Можна было б патраціць іх на легальны спосаб прыезду, ці прынамсі патраціць іх на нешта больш лагічнае, што калі ты едзеш з Іраку, ну ты можаш паехаць у Турцыю, а з Турцыі ўжо нейкім чынам паспрабаваць там, не ведаю, праз Эгейскае мора трапіць. Гэта ўжо было б лагічней, стаўленне было б іншае, разумееце? Я разумею, што гэта небяспечна, праз Эгейскае мора зараз спрабаваць пераплыць, улічваючы, што грэкі там набарыкадавалі, і нават ёсць расповеды, што чоўны перакульваюць, ці адштурхоўваюць так, што яны перакульваюцца. Ну, але тым не менш, стаўленне да людзей, якія трапілі праз Эгейскае мора, іншае, гэта лічыцца натуральным каналам міграцыі. Да?
Можна легальна паехаць у тую самую Польшу. Польша, ну, я не ведаю, як у Нямецчыны, але ўпэўнены, што ў Нямецчыне, дзе вялікая недахоп рабочых рук, зараз, в прынцыпе, тое самае. 6 гадоў ці колькі таму Польша лібералізавала доступ да рынку працы для студэнтаў. Раней можна было працаваць 20 гадзін, зараз працую хоць увесь час. Абы ты там спраўляўся, даваў рады і вучобе, даваў рады і працы, да? Калі ты скончыў нейкую тут навучальную установу, якая мінімальна адпавядае вымогам універсітэту, а тут куча гэтых прыватных школ, ты атрымліваеш права працаваць у гэтай краіне без дазволу на працу цягам 4 год, як мінімум, а фактычна і 5 аж да часу, пакуль ты не атрымаеш сталы побыт, тут 5 год табе трэба. І паступіць у гэтую школу, як бы, яна платная, да, гэтыя школы платныя, гэта прыватныя універсітэты платныя, але гэта не 10 штук. Гэта куды менш? Гэта 1000, 2, разумееце? То бок можна сабе паступіць туды, прыйсці ў польскую амбасаду ў сябе. Да, палякі неахвотна даюць візы гэтым людзям з таго рэгіёна. Гэта праўда, я прызнаю. Але калі ў цябе ёсць легальная падстава, што ў цябе ёсць дакумента прыняцці ў пэўную навучальную установу, што ў цябе ёсць грошы, у іх грошы ёсць, мяркуючы па тым, колькі яны плоцяць. Я разумею, што знову такі гэтыя грошы, хутчэй за ўсё, уся сям'я скінулася. Але чаму ўся сям'я можа скінуцца на пасядзець у лужыне пад Бугам, але не можа скінуцца на год навучання, напрыклад, у нейкай там варшавскай школе Лансу і Бансу, якая знаходзіцца там пад радомі, да? Ну чаму не? Яны могуць. Амбасада дасць візу ў такім выпадку, если все чыста і зроблена. Чалавек, господи, тут, ведаеце, міграцыя ўжо далёка, напрыклад, не украінская. Тут ёсць індусы, тут ёсць пакістанцы. Сустракаў на убераў туркменаў ўжо. Гэта вельмі закрытая краіна, яны сюды праз Турэччыну трапляюць, так? Ну, значыць, людзі могуць трапіць. І яны працуюць, калі яны працуюць на уберы, яны працуюць легальна, знову-такі. І з кім я не размаўляў, яны ўсе прыехалі па навучальным канале. Знову-такі, вяртаючыся да гэта. То бок, калі б іх не было грашэй, я б зразумеў, але ж беларуская дзяржава настолькі сквапная, што яна мала таго не проста хоча націснуць на еўразвяз, прывозячы мігрантаў, але яна хоча, каб мігранты за гэта яшчэ і плацілі ёй, разумееце? Вот это вось у мяне выклікае Але паглядзі, ўсё ж такі, калі паслухаць гэтых вось людзей, якія зараз сядзяць у лесе беларускім ля польскай мяжы, яны ўсе хочуць не проста Еўрасаюз, яны не хочуць у Польшу і каб тут вучыцца ці легалізавацца, яны ўсе хочуць у Германію, усе як адзін. Ім там мёдам намазана, што гэта, адкуль это? Ну, Нямецчына, як і Скандынавія, вельмі раскручаная у прынцыпе як пункт апошняе прызначэння для міграцыйных потокаў. Участкі з іх досыць вялікай ёсць там сваякі, таму што Нямецчына, заходняя Нямецчына перажыла некалькі хваляў міграцыі з Турэччыны, было шмат людзей, якія пераязджалі таксама і пасля іракскай вайны. Ну, у тым сэнсе, што яны асядляюцца ў Нямецчыне, таму што у 60-е, 70-е, 80-е Польша была нічым. Польша была нічым і ў 90-е, пачнем. Яна не была нейкім пунктам прызначэння, да? А вось Нямецчына была. Там легче інтэгравацца, у адрозненне ад Францыі, да? Немец табе не плюне ў вочы, ну, прабачце, я, конечно, люблю французаў і гэтак далей, але вось гэты стэрэатып наконт таго, што калі ты не размаўляеш па-французску, табе ўплюнуць у вочы, ну, у мяне літаральна аднойчы такое амаль здарылася. Яны не замкнутыя на сябе. У іх ёсць траўма вось гэтай другой вайны, пасля якой яны, ну, як бы, яны могуць стаць нацыяналістамі. У прынцыпе, гэта тебе не плюнуць у вочы, што не ведаеш нямецкай мовы. Табе скажуць, окей, 5 год у цябе ёсць, спакойна вывучы, да? Тут куча мігрантаў, там ёсць куча мігрантаў у парламенце, знову-такі. Скандынавія тое самае. Просто скандынавы зараз больш жорстка ставяцца за ўваходнай міграцыі, вось менавіта, асабліва датчане. Яны сказалі, мы больш, ну, як толькі мы зможам адкрыць нейкі лагер для шукальнікаў прытулку у Марокко нейкім, там дамовімся, то у нас будзе падыход такі: вы прыехалі ў Данію, мы вас на самалёт у Марокко і чакайце выніку разгляду вашай петыцыі там, да? Шведы ставяцца прыкладна больш лагодна. Шведы інкарпаравалі вельмі шмат мігрантаў, там аж да 25% людзей, якія там жывуць, маюць мігранцкі бэкграунд. Але ў іх вельмі жорсткая сістэма спрабаваць чалавека асіміляваць. То бок, калі ты не ведаеш, у цябе ёсць жорсткія тэрміны, калі ты можаш вывучыць мову, каб атрымаць грамадзянства, ты мусіш знову-такі прыняць шведскія звычкі і гэтак далей. Вось мой сябр, я не углубляўся, але вось мой сябр падкідаў мне матэрыял пачытаць пра шведаў. Ён называе гэтую сістэму, яна з'явілася пасля вайны, самай, ну, это ваўскуся, самай фашысцкай з Еўропы, да? То бок астатнія краіны не выстаўляюць такіх вымогаў, як выстаўляюць шведы для будучых грамадзян. То бок прыехаў,
становіся шведам. Не, табе ніхто не замінае называць сябе пакістанцам, да? Але ты не можаш захоўваць звычкі на кшталт того, что у тебя там назад у своей краіне лічылася нормальным, да? Ты не можешь не паціскаць жанчынам руки, ты не можешь адпраўляць сваю дачку, каб ёй зрабілі абразанне там у сябе дома, да? За гэта тебе пасадзіць на 10 гадоў. Таму як бы плюс рыторыка са Скандынавіі зараз такая, што типа don't come. Ну, а з нямецчыны такой рыторыкі няма. Яна так уже не вершафен даст, як Меркель сказала, да, тады ў 15-16 годзе. Але ўжо яшчэ не сидзіце там где-нибудь, да, то бок нямецчына застанецца такім вось кірункам. Не, ну ўсё ж таки, калі мы сыходзім з таго, што людзі бягуць ад пераследу, ад цяжкага жыцця, ад, ну я не ведаю, як там пісалі, можа там у іх кулі бомбы свісцяць над галавой, можа быць, але калі пачынаюць умоўна свісцець кулі над галавой у беларуса, ён бяжыць куды можа бегчы, ва Ўкраіну, напрыклад, калі ў цябе шэнгена няма, і там застаецца. Ну, ці потым некуды там праз пэўны час некуды едзе. Яны прыехалі, вось у іх кулі свісцяць на галавой, прыехалі ў Мінск. Нічога не свісціць, заставайцеся. А ў іх не свісцяць кулі над галавой у іракскім Курдыстане. У іх не свісцяць кулі над галавой у Пакістане. Да, я разумею, што ў Пакістане ёсць іншыя вабноты жыцця, ад якіх можна там згубіць нагу ці штосьці, да? Я разумею, калі дзяўчаты бягуць з Пакістана. Файн, але гэта не дзявочая міграцыя, не жаночая міграцыя, да? Гэта, ну, нармальна ляцяць маладыя мужыкі, якія прайдуць праз мяжу, збольшыя маладыя мужыкі, якія прайдуць праз мяжу, якія вытрымаюць гэта ўсё і потым прывязуць сям'і. Гэта нармальна. Просто для еўрапейскіх краін гэта не выглядае нармальна, да? То бок, ну, чаму вы едзеце з іракскага Курдыстана зараз, патлумачце? Гэта адносна бяспечны рэгіён. Да? Чаму вы едзеце, ну, зноў-такі да Пакістана у мяне ёсць пытанне. Калі пабягуць з Афганістана, я ні слова не скажу. У Афганістане зараз палова насельніцтва сядзіць за мяжой недаядання. Таму што заходнія краіны забанілі доступ талібаў да золотавалютных рэзерваў, да рахункаў афганскага ўрада в амерыканскіх банках, тое самае зрабілі еўрапейцы, то бок па сутнасці афганскі ўрад існаваў вось гэтыя там гады за кошт замежных грантаў і простае фінансавання з ЗША і з Еўропы, да, ось аж до 50%. Зараз гэта грашэй няма. Лічыцца, што аж до 50% людзей не будуць чаго мець есці дастаткова. То калі адтуль пабягуць, это натуральна. Калі бягуць з іракскага Курдыстана, у мяне ёсць вялікія пытанні да гэтага, чаму яны бягуць адносна бяспечнага рэгіёна. Слухай, але вот ці не падаецца табе, што ўсё ж таки пачынаць сваё, ну, патэнцыйнае жыццё ў новай краіне з таго, што ты, ну, па-першае, парушаеш закон і ідзеш там праз мяжу незаконна, па-другое, ты там кідаеш камяні ў польскіх памежнікаў і іншым чынам вось так вось нарываешся, потым ты прорвешься. Ну, это добрый пачатак вот такой нового жыцця. Ну, большасць уцекачоў пераходзіць мяжу, скажем так, нелегальна, у прынцыпе, у свеце. Іншае пытанне, ці натуральна гэта уцякач, ці не быў ён інструменталізаваны. Ось як зноў вяртаючыся да гэтага аргумента. Натуральна гэта азначае, што у цябе ў краіне, і ты бяжыш у суседнюю краіну, каб выратавацца. Вот суседнюю, бліжэй, да, то калі табе на галаву падае бомба, ты не думаеш, як перабрацца ў Штаты. Ты думаеш, як, не ведаю, трапіць туды, дзе бомб няма, як мага хутчэй. І гэта звычайна бліжэйшае месца, гэта звычайна бліжэйшая суседняя краіна. Далей ты пачынаеш думаць. Ты не купляеш тур там хер ведае куды і не чакаеш некалькі дзён, каб паляцець туды, таму што табе можа на галаву упасці яшчэ адна бомба, да? То бок, калі гэта натуральны поток міграцыі, як беларусы зараз бягуць ва Ўкраіну, як беларусы зараз бягуць у Грузію, як беларусы зараз бягуць у Польшу, як афганцы зараз пабягуць у суседнія краіны, набягуць у суседнія краіны. У суседнія, у Расію пабягуць? Нет, у Расіі яны не пабягуць, таму што Расія вельмі не гасцінная да афганцаў, у прынцыпе. Ну і плюс там няма простай мяжы. Яны могуць пабегчы... Ну і наколькі я ведаю, яны ўвогуле там как бы, ну, закрыты для... Яны закрыты, але... Пры гэтым яны добра кажуць пра тое, што вот, чаму гэта Еўрасаюз, Польшча не прымае гэтых вось уцекачоў. Ну, збольшага ж там не афганцы зараз на мяжы сядзяць. На мяжы сядзяць знову такі іракцы, на мяжы сядзяць курды з Іраку, перапрашаю, на мяжы сядзяць сірыйцы. Гэта на мяжы не сядзяць афганцы. З Афганістана зараз вылецець людзям, якія жывуць у Афганістане, вельмі цяжка. Няма рэйсаў, няма грашэй, Талібан не выпускае, так?
Таму што яны робяць, яны зараз бегуць у Пакістан, там мяжа не ахоўваецца, ну не ахоўвалася прынамсі, калі я там быў, і бягуць у Іран праз наземную мяжу, таму што агульнасць моваў і гэтак далей, і далей яны будуць спрабаваць трапіць кудысьці яшчэ. Дык вот, умоўна кажучы, афганская міграцыя па зямлі ў суседняй краіны, спроба далей трапіць, яна натуральная. І калі, напрыклад, але міграцыя, калі ты ў Курдыстане, ў Эрбілі купляеш квіток, плаціш за гэты тур, каб трапіць у Беларусь, пры гэтым табе непасрэдна нічого не пагражае, гэта не натуральна. Але ладно, большасць мігрантаў не трапляе, уцекашоў не трапляе ў краіны прытулку легальным чынам. Да? Ось, ну, тыя, хто маюць візу, прылятаюць і просяць дазволу і просяць скласці внёсак на права застацца, да, у аэрапорце. Такіх мінімум, хто мае візы, хто можа гэта зрабіць у аэрапорце. Звычайна яны праходзяць праз мяжу. Але зноў такі пытанне, як вы праходзіце праз мяжу. Калі чалавек ціха прайшоў праз мяжу, калі чалавек, не ведаю, пайшоў у паліцыю, здаўся, гэта адно. Але калі людзі збіраюцца групкамі ў 1000 чалавек з улюлюканнем, кідаюць бервяно праз агароджу і кідаюцца, шпурляюцца камянямі ў палякаў, якія, заўважу, гэта палякі, яны ж пакуль не страляюць, яны стаяць там шыхтом, і як толькі тыя спрабуюць залезці на іх бок, яны іх выпускаюць іх бок газа. Яны нават на той бок нічога не закідаюць, на беларускі, да? То бок яны паводзяцца максімальна стрымана ў гэтай сітуацыі. Вось такі падыход, калі ты групай збіраешся прарвацца і яшчэ шпурляеш камянямі ў памежнікаў суседняй дзяржавы, якія выконваюць проста прысягу, ну гэта ўжо смешна. Але калі верыць беларускай прапагандзе, то гэтыя вот польскія фашысты у выглядзе памежнікаў, яны проста здзекуюцца з бедных няшчасных мігрантаў, якія пакутаюць у беларускіх лясах. У меня пытанне да беларускай прапаганды. Першае, а вы прывезлі гэтых людзей у Беларусь, каб яны там гэта, ну прывезлі, дык забяспечце ім закватараванне і гэтак далей, да гатэлі ж у Менску нават іх уже не пускаюць. Ім усё трэба зрабіць, каб гэтыя мігранты закупіліся і ехалі на польскую мяжу. Гэта першае. По-другое, господин Зверёнок, а скажите, пожалуйста, если у вас будет толпа с украинской стороны бежать на белорусскую, что белорусские пограничники будут стоять и смотреть? Ну, это уже смешно так само. Поляки робяць ровно тое самае, што ім робяць памежнікі любой здаровай краіны. Нават памежнікі Беларусі будуць рабіць гэта, калі будзе спроба прарыва звонкі. Яны абараняюць мяжу ад гвалтоўнага прарыву. Групай людзей, якія былі падрыхтаваныя рэжымам суседняй краіны. То бок назваць іх мірнымі мігрантамі я бы не называў. Сярод іх, магчыма, і хутчэй за ўсё імаверна, ёсць людзі, якія бягуць ад гвалту. Окей. Ёсць іншыя опцыі. Ёсць опцыі трапіць, знову, я апісваў гэтыя опцыі. Калі у вас ёсць грошы, вы можете трапіць у Еўропу просто, ну, прабачце за цынізм, купіўшы месца на нейкім універсітэце. Да? От, ну, звычайна ў Еўропе гэта працуе такім чынам, што цябе не будуць там выносіць мазгі на тэму, чаму ты паступаеш в гэты універсітэт. Ты паступіў, цябе на сесіі адсеюць, калі ты нічога не вучыш. Вот гэта так функцыянуе. Але калі ёсць грошы, а ў іх ёсць грошы, гэта не людзі, якія збеглі без нічога, як мае сябры з Афганістану, якія беглі ў Пакістан без нічога, таму што яны вярталіся дадому, яму дом трапіла бомба, да? Вот яны просто схапілі таксі і паехалі Джалалабад на пакістанскую мяжу. Ну, чаму б не? Па-першае, калі вы ўжо прыйшлі на мяжу, ну, чаму вы, прабачце, шпурляеце камянямі у палякаў? Ну, і па-трэцяе, ну, вы хочаце ўцекчы з сваёй краіны. Файн, але чаму вы карыстаецеся паслугамі людажэрчага рэжыма і яшчэ дагэтуль яму плоціце? Ну, для мяне вось гэта усе тры складнікі робяць іх, скажем так, сумнёўнымі кандыдатамі на ўцякацтва. Але эмацыйна я не магу дараваць канкрэтна гэтым людзям тое, што яны карыстаюцца паслугамі рэжыма, плацячы яму грошы, каб ён далей мог фундаваць рэпрэсіўны апарат і прэсіць Польшчу і Літву, то бок тыя краіны, якія ж так шмат зрабілі для дапамогі грамадзянскай супольнасці ў Беларусі. То бок фактычна яны фундуюць іншы бок нашага змагання. Алексей, що ж таки Європейський Союз базуецца, грунтуецца не толькі на дэмакратычных каштоўнасцях, але і на гуманных каштоўнасцях. І вось што мы бачым. Учора выйшла у расійскай адным СМІ рэпартаж з лагера гэтых мігрантаў з беларускага лесу, дзе сярод іншага такі звычайны там шараговы рэпартажык, нічога такого ўбітнага, але у ім усярэдзіне фотка дзяўчынкі маленькай, гэтай вот уцякачкі. Не ведаю, хто яна там па нацыянальнасці, але яна сядзіць
у шапцы, у куртцы і басанож. Восеньскі, лістападаўскі, беларускі лес. Ну, мінус. Дзе ноччу ўжо мінус. І дзіця показана, якое сядзіць з голымі нагамі, неабутае. Безумоўна, адчуванне альбо гэта бацькі спецыяльна, яе разулі пасадзілі, каб от жаласлівы кадр такі быў, ці расійскія прапагандысты ў сваім стылі, там мальчык у трусіках, девочка без ботиночкаў, вось гэта ўсё зрабілі. З другого боку, беларускія іх калегі-прапагандысты, той же самы ардынаносны горлум беларускай прапаганды, то слёзы кракадзілавы лье па няшчасным лёсе гэтых мігрантаў, то польскі бок абвінавачвае, там кідаючы словамі там пра пшэкаў, ляхаў і ўсё астатняе, і што там мы там з дядзяй Вовай вас бомбамі закідаем і гэтак далей. Але ці спрацуе гэта вот падача прапагандыстаў на еўрапейскае грамадства, якое стаіць і базуецца на прынцыпах гуманнасці? Ці не скажуць яны ўсё ж такі, ну да, мы ўсё разумеем, ну але ж вот людзі, іх трэба ратаваць, давайте прапусцім там хаця бы там з дзецьмі, ці яшчэ як-небудзь, ці там пачнем перамовы з Лукашэнкам? Ніхто не скажа пачаць перамовы з Лукашэнкам, бо Лукашенко ўсіх шакаваў, калі пасадзіў самалёт і калі ўвогуле пачаў пасылаць мігрантскую хвалю ў бок Еўропы. То бок да вось гэта прарыву, вось гэтай тысячай там ці колькі людзей некалькі дзён таму былі яшчэ моцна чуваць галасы гуманітарных арганізацый, праваабаронцаў, што гэтых людзей, што гэта мігранты, гэтых людзей трэба прапусціць. Гэта наратыў быў прынамсі настолькі сама гучны, як і наратыў з гэтым, пра тое, што гэта інструмент у руках Лукашэнку і іх ні ў якім выпадку нельга прапускаць. Але пасля спробы прарыву, калі ўсе СМІ ад Партугаліі пачынаючы пісалі, што Лукашенко накіраваў у бок Польшчы для прарыву 1000 чалавек, калі польскае міністэрства абароны, нацыянальнай абароны паказала людзей, якія кідаюць там бярвёны, кідаюцца камянямі, ну не масава кідаюцца, але тым не менш, у польскіх памежнікаў, то наратыў змяніўся. Голас, што гэта давайте будзем гуманнымі, ён стаў куды цішэйшым. Усё у медыях усё зацьміў вось гэты наратыў, зноў такі месседж, што Лукашенко інструменталізуе мігрантаў. Іх ужо не разглядаюць амаль што ў медыйнай прасторы як чалавечых істотаў. І гэта ўжо праблема, разумееце? То бок Лукашенко па вялікім рахунку замогся таго, што гэтых людзей ужо не разглядаюць як людзей. Гэта інструмент. І вось гэта кепска. Мае асабістае меркаванне, калі на мяжы стаяць жанчыны і дзеці, дзяцей трэба прыняць. У любым выпадку іх трэба прыняць. Але ў мяне знову такі пытанне да бацькоў, якія пацягнулі дзяцей туды. Я разумею, іх можна было ні на каго пакінуць. Хаця, ведаючы памер курдскіх сем'яў і сем'яў у тым рэгіёне, прабачце, гэта смешна, там ёсць заўсёды на каго пакінуць. Але нават так, чаму ты не абуў сваё дзіця? Чаму вы закупаецеся у менскіх гіпермаркетах, там паказваюць гэтыя, у вас ёсць мануал, што купляць, чаму вы не абулі сваё дзіця? Як ты ходзіш у сапагах, а ў цябе дзіцё ходзіць без сапагоў? Ну, пачнем з падставы, да? Ну, і знову такі вяртаючыся, з гледзяшча майго заўсёды трэба прымаць жанчын і дзяцей. Заўсёды. Яны не ўдзельнічалі ў гэтых штурмах, і, канешне, гэта проста будзе херова выглядаць, калі ў цябе дзеці спяць у вадзе ў балоце, да? Знову такі. Але што самае небяспечнае, што ў Еўропе гуманітарныя каштоўнасці пасля вось гэтага штурма, яны розгалас пра іх стаў куды цішэйшым у дачыненні да ўсходняй мяжы. Розгалас Лукашенко атакуе мяжу Еўрасаюза. Кропка. Ва ўсіх СМІ. І я не кажу пра права, я кажу абсалютна цэнтрысцкія СМІ, як у Партугаліі публіку, напрыклад. Я кажу пра увесь абсалютна спектр гішпанскіх СМІ, да? То есть на тых мовах, на якіх я магу чытаць. Ужо французы заклапаціліся гэтым, яны ніколі не пісалі пра гэта, ім пофіг, як я казаў, да? Нарвегі пішуць, усе пішуць пагалоўна. І Лукашенко эфектыўна вось гэтым штурмам ён здэманізаваў гэтых людзей, ён зрабіў іх не людзьмі, і ўсё. І ён зрабіў палякам лягчэй магчымасць іх выштурхоўваць назад. І ніхто зараз паляку папікаць не будзе пасля гэтага, разумееце? Ну вот мы зараз маем некалькі тысяч у адным лагеры, но сцвярджаюць аналітыкі, што
штодня вось гэтыя рэйсы 40 рэйсаў на тыдзень яны яшчэ здаецца будуць, іх яшчэ няма, яны яшчэ будуць. да, будуць, але і зараз пры тым што ёсць где-то прыблізна 800 патэнцыйных турыстаў штодня прыязджаюць Так прылятаюць у Беларусь. Будзе яшчэ адзін, другі, трэці, пяты лагер па некалькі тысяч чалавек, і ў выніку вось гэтай масай яны ўсё ж таки ускроюць у адным там ці ў другім месцы гэтую польскую мяжу. І што будуць рабіць польскія памежнікі, страляць? Польскія памежнікі страляць не будуць. Іх Лукашенко толькі і чакае, каб адбыліся нейкія стрэлы на мяжы, каб давесці да наступнай эскалацыі гэтай канфлікту. Не думаю, што там мова пра нейкую вайну, але польскія памежнікі максімальна доўга будуць утрымлівацца ад таго, каб ужываць вось такое. Да, гэта беларусы будуць спрабаваць страляць, крычаць, гэтай, прабачце за выраз, петухі, што ідзі адсюда, я сейчас выстрелю. Это нейкі вот запіс на мяжы быў, да, што нейкі там чувак у балаклаве махаў пісталетам у кірунку палякаў. Але ніхто не будзе страляць, пакуль не прагучыць першы рэальны стрэл не ў паветра, да, і палякі не будуць гэта рабіць. У іх насамрэч на той мяжы стаіць не толькі памежныя, там стаяць войскі тэрытарыяльнай абароны, іх туды адправілі. Тэрытарыяльная абарона ў Польшы вельмі вялікая. Там ім хопіць у прынцыпе, каб заставіць усю мяжу. Вось так вот, калі трэба, калі ўжо зусім прыцісне, яны папросяць аб дапамозе НАТО. Божа, яны, ведаючы польскую палітыку, я ведаю, што можа нават здарыцца не дзіўнае, і яны папросяць аб дапамозе Берліны, туды прыбудуць нямецкія паліцыянты, тым больш, што Зеехофер ўжо прапанаваў гэты варыянт, да? Просто, ведаючы наратыў правячай партыі Польшы ў дачыненні да немцаў, гэта цяжка ўявіць, але у гэтай краіне цяжка было ўявіць нацыянальнае прымірэнне, калі рухнуў самалёт з Качынскім у 10 годзе. Яно адбылося. Яно пратрывала 3 дні. 3 дні не было палітычных спрэчак. Але тым не менш яно адбылося. Таму я абсалютна магу уявіць сабе, што палякі паклічуць НАТО, паклічуць іншых, але гэтую мяжу яны забарыкадуюць. Для правячай партыі гэта пытанне палітычнага выжывання. Алексей, яшчэ адзін момант. Прабачце, я дадам. Мне казалі, што гэта, конечно, гучыць так вельмі вейга, але я магу сабе уявіць, што нехта з маіх знаёмых, я не буду называць хто, ехаў з літоўскай мяжы на Беласток. І яе спынілі 2 ці 3 разы у глыбіні, не на мяжы. Просто вырвалі з гэтага паліцэйскія патрулі і папрасілі адкрыць багажнік. І вось гэтых, насамрэч, паліцыянты, які 105 машыны просяць адкрыць багажнік, зараз у памежнай зоне, у Беластоцк, у падляцкім воеводстве, у вармінска-мазурскім воеводстве іх дафіга. Яны не на мяжы стаяць, яны стаяць унутры. Яны іх будуць адлаўліваць. Тым больш, гэтыя людзі, яны выбіваюцца, ведаеце, як напалоханыя мясцовыя, што там прарвуцца вось чарнухі гэтыя. Да, вось я іх так не называю, это я просто цытую. Вось я ўчора размаўляў з адной вельмі прыязнай дамай ва ўжэндзе, і яна настолькі баіцца гэтых людзей. Яны настолькі здэманізаваны ў іх вачах, што як толькі яна мне адкрыта сказала чарнухі. Разумееце, да, яна іх ніколі не бачыла, яны ім ніколі нічога не зрабілі, яна мне сказала чарнухі. Вот. І уяўляеце сабе, калі ўсё насельніцтва памежнага рэгіёна вось настолькі ўспрымае іх, як яна ўспрымае гэтых людзей, то яны будуць бачыць гэтых людзей, будуць званіць адразу на 112 ці памежнікам і ўсё. То бок, яны будуць прарывацца, канешне, і ўжо ў Нямецчыну колькі людзей трапіла. Але дэманізацыя гэтых людзей з польскага боку, гэта капітальная праблема. Алексей, на заканчэнне яшчэ цікавы момант, як мне падаецца, ты ведаеш гэтых людзей, іх менталітэт, іх характар, кажуць, што взрывны характар, так это кажуць. Я чытаў гісторыю вось аднаго з уцекача, які зараз знаходіцца ў Беластоку, у лагеры мігрантаў, які расказваў пра тое, што калі ён праскочыў праз польскую мяжу, яго выперлі назад, і там яго беларускія сілавікі моцна збілі і ізноўку адправілі на Польшу. Фота яго стаіць, збіты моцна твар. Вось гэтыя людзі, якіх там збіваюць, як яны расказваюць, беларускія гэтыя невядома хто людзі ў балаклавах, ганяюць іх, страляюць паверх галавоў. Колькі яны будуць трываць гэта? Яны ўсё ж такі тады ад гэтага гвалту будуць хоць як кажуць, тушкай, хоць чым, але прарывацца праз мяжу, ці дачакаюцца да таго, што яны тым гэтым вось, которые прывыклі гэтых беларусаў, што абутак здымаюць заўсёды на акцыях, ганяць, не чакаючы ніякага супраціву, гэным ўсё ж такі возьмуць гэтыя калы, з якімі яны на калюшку кідаюцца, і пойдуць туды.
Я не думаю, што яны кінуцца на беларускіх памежнікаў вось так вось масава, потому что не думаю знову такі. Я думаю, што праз нейкі час вось гэта гульня просто усім надакучыць, хто прорвецца, той прорвецца. Тых палякі прымуць, адправіць у лагер, можа прымуць унёсак на Азель. Хтосьці дачы да Нямецчыны, так? Але не, яны не кінуцца на беларусаў, потому что конкретно беларускім сілавікам быў дадзены загад адправіць іх праз мяжу любой цаной. У параўнанні з беларускімі сілавікамі палякі выглядаюць лапачкамі, насамрэч, да? То бок, калі яны просто цябе газам адштурхоўваюць, а беларусы іх збіваюць прыкладамі. Типа, иди отсюда. Дальше слово не буду использовать какое. Что я бачыў гэтыя знову такі запісы і эвіденсы і сведчанне того, что ты прыходзіш, табе збіваюць, як бы кажуць, не, вот ты зараз пойдзеш туды, пакуль не пройдзеш, мы цябе там да крыві будем збіваць. Не, на іх не кінуць, потому что беларусы поставілі на... Яны ведаюць, што трэба давесці да... Не ведаю, каб было 10 000 чалавек даведзеных да кіпення. Тады яны кінуцца на беларусаў. Але прасцей кінуцца на палякаў. Палякі просто мірнымі выглядаюць, разумееце? Прынамсі, мы не ведаем, што адбываецца насамрэч у памежнай зоне, потому что палякі забаранілі туды доступ медыям. Все, што мы ведаем, гэта здымкі з Міністэрства обороны, здымкі Міністэрства ўнутраных справаў, памежнай аховы. Але прасцей кідацца туды, там лягчэй прарвацца, чым кідацца на гэтых нялюдзяў у форме беларускіх памежных войскаў. Дарэчы, памежных тут трэба браць ва ўскосе, таму што яны робяць што заўгодна, але не абараняюць мяжу. Дякую вялікі. Ну што ж, шаноўныя беларусы, я думаю, што не варта ўсё ж таки неяк так раздрай устраиваць паміж сабой на гэтую тэму. Тое, што вось Алексей ці іншыя людзі выказваюць свае нейкія пэўныя прэтэнзіі ці задаюць пытанні гэтым вось і гэтай сітуацыі і гэтым людзям, гэта не азначае, што яны страцілі гуманнасць, гуманізм, дабрыню, развучыліся спачуваць і гэтак далей і гэтак далей. Просто пытанні задаваць заўсёды трэба. Вось. Ну а датычна того, каму задаць пытанні, спытайцеся у орды і так званых прафсаюзнікаў, колькі гэтых мігрантаў яны, як абяцалі, прынялі да сябе пражываць, абагрываць і карміць. Дзякуй вялікі. Алексей Лявончык, Зміцер Лукашук. І буквально праз 10 хвілінаў чарговы выпуск праграмы Ідэя X. Слухайце і глядзіце нас, у нас сёння яшчэ шмат цікавых гасцей будзе.